хочу у вас спытацца пра сцэнары на будучае паўгода. Як вы лічыце, ці могуць гэтыя паўгода быць вырашальнымі? Ну, у кантэксце беларускім я бы бачыў наступныя сцэнары, бо яны завязаны на электаральную кампанію, якая пачалася, якую нельга назваць выбарамі, але кампанія на наших вачах ужо нейкім сэнсе разгортваецца, да? Ну і яна набліжаецца. І мы разумеем, што заўсёды падчас асабліва прэзідэнцкіх электаральных кампаній ідзе максімальны ўзровень палітызацыі грамадства. Так вось, якія сцэнары могуць быць? Ну, першае, я думаю, што можна было бы паспрабаваць з камунікацыі нашымі заходнімі партнёрамі паставіць ультыматум Лукашэнкі з боку заходніх партнёраў. Калі ён хоча далей існаваць у нейкім сэнсе грамадскім, скажем так, буду падбіраць словы, то ён павінен пайсці на транзіт. Транзіт ён сабе ўжо забяспечыў. У яго ёсць гэтая пасада кіраўніка Усебеларускага народнага сходу. Я думаю, што Захад мог бы паставіць даволі моцныя умовы, каб ён сапраўды адмовіўся ад удзелу ў выбарах 2025 года. Конечно, он будзе ўпірацца. Санкцыі не будуць адменены да той пары, пакуль будзе Лукашенко. Бо Лукашенко не адмовіцца дапамагаць у вайне. Значыць, санкцыі гэтыя не будуць зняты. Ён адмаўляецца ад міграцыйнай вайны? Да не адмаўляецца. Ён зменшыў, але не адмаўляецца. Санкцыі за гэта зняты не будуць. Лукашенко спыніць рэпрэсіі? Не веру. За гэта таксама санкцыі не будуць зняты. Таму зняццё санкцый адбудзецца поўнае толькі тады, калі не будзе Лукашэнкі. Бо нават калі ён ідзе на транзіт і з'яўляецца персона умоўная там, хто крутой, да, як ён паказаў, то гэта ўжо шанец дзеля таго, каб ісці на нейкія крокі. То есть за персона першая, ну, не пераацэньваючы ролю лічнасці в історыі, але ўсё ж такі тут Лукашенко адыгрывае. А пасля гэтага ўжо адбываюцца рухі наступныя, якія пераводзяць нас у дэмакратычныя змены. Другое, гэта калі ўсё ж такі ён ідзе на гэтыя выбары, умоўныя выбары на перапрызначэнне, то мы павінны умацаваць у свядомасці беларусаў, што стартуе ў гэтай электаральнай кампаніі злачынец, як я сказаў, злачынец, які здзейсніў злачынствы супраць чалавечнасці беларускага народу і ваенныя злачынствы супраць украінскага народу. Што тыя, хто будуць яго далей падтрымліваць, павінны рыхтавацца і купляць квіткі ў цягнік Мінск-Гага. Спадар Павел, я вымушаны ў вас перапытаць датычна Гаагі, датычна там міжнароднага вышуку і гэтак далей, Лукашэнкі. Мы з вами пра гэта гутарылі яшчэ ўвосень. Так радыкальна ніякіх зменаў не адбылося. Ну, скажыце, калі ласка, вы зараз намякнулі, што все-таки нейкія такія сур'ёзныя працэсы рэальна ідуць. Я правільна вас зразумеў? Ну да, міжнароднае права – гэта тая сфера, якая найбольш павольная, на жаль, з пункту гледжання выкарыстання інструментаў і давядзення іх да эфектыўнага прымянення. Эфектыўным прымяненнем з'яўляецца ці выдача ордеру, ці арэшт, ці пазней ўжо пакарання. І я абяцаю вам, Лукашэнку не ўдасца выкруціць. Не ўдасца. Ну, я яшчэ хацеў бы вярнуцца да вось магчымых варыянтаў сцэнараў, да, пра якія вы кажаце. Усё ж такі, мне здаецца, гэта больш важна. Мы разумеем, што зараз у элітах вакол Лукашэнкі з'явіліся новыя персоны, такія як Рыжэнкоў, Крутой, Пяткевіч. Рыжэнкоў мае свае ўласныя амбіцыі. Гэта той чалавек, які вонкава працуе на рэжым Лукашэнкі, але сам мае амбіцыі прэзідэнцкага характару. Ведаю гэта з персанальных размоў. Гэта той чалавек, які сёння тактычна працуе на яго, але стратэгічна ў вырашальны момант будзе працаваць на сабе. І гэта тая частка, група людзей, якая можа быць падтрымана тым жа Сергіенка. Рыжэнкоў быў першым намеснікам у Сергіенка. Сергіенка кантралюе ў нейкім сэнсе апарат КДБ. КДБ ўсё ж такі мае, ну, скажем так, умоўна 51%, мне падаецца, пра дзяржаўніцкіх настрояў. Не пра дэмакратычных, а пра дзяржаўніцкіх, тут не трэба блытаць. Таму ў іх ёсць тут інструменты нейкія ўплыву, і яны могуць зыграць сваю гульню. Ім можа дапамагчы Косінец, якога наўрад ці можна западозрыць у прамаскоўскіх поглядах, а ён займае сёння таксама важную пасаду намесніка старшыні Усебеларускага народнага сходу. То есть гэта мы разглядаем сітуацыю, калі Лукашенко заўтра раніцай памрэ. Ёсць група прамаскоўская, якую можам назваць па прозвішчах умоўна як Карпенкоў,
Качанова, хто там яшчэ, ну вось Вальфович такая невядомая, да, такая фігура, ці да якой адно Гігін там знаходзіцца, гэтак далей. Яны маюць некаторы ўплыў, але ўсё ж таки я б не стаў пераацэньваць іх уплыву. Залежыць будзе все ад пазіцыі ваенных. Ад таго ж Вальфовича, залежыць будзе ад Хрэніна, но нават думаючы, аналізуючы тое, што адбываецца ў войскі, вось гэты прыклад, няхай дробны такі прыклад 6 беларускіх ваенных, якіх сёння затрымалі, гэта паказвае, што ваенны зыходзіць з таго тэзісу: а нахрена нам эта вайна? Ну вось праўда, хоць міністр Хрэнін, а вось ну па што яна нам патрэбна? Паміраць за Пуціна, за Лукашенку дзеля Пуціна. Ну няма ніякай матывацыі ў беларускіх ваенных. Таму будзе шмат залежыць ад ваенных. І яшчэ пытанне, вяртаючыся да вашага пытання і тэзіса: а ці будзе мець на гэты перыяд Расія дастатковай моцы ваеннай, каб паўплываць крытычна на сітуацыю ў Беларусі, калі Лукашэнкі няма? Ці будзе яна мець эканамічнай моцы, каб падтрымаць вось эканамічныя праблемы, якія патэнцыйна могуць узнікнуць? Таму да гэтай сітуацыі трэба рыхтавацца. І гэтыя сцэнары, яны, здаецца, сёння такія, можа, у паветры знаходзяцца, але могуць стаць рэальнымі. Я вяртаю ўсіх таксама да курскіх падзеяў. Всё гэта можа быць рэальным, і гэты расклад у умоўных элітах вакол Лукашенка ёсць. Нам трэба раскалваць гэты эліт. Нам трэба паказваць ім перспектыву, што з Лукашэнкам ужо ўсё. Заўтра раніцай, паўгады, ці год, ці некалькі гадоў. Значыцца, ўжо з ім перспектыву на заўтра не пабудуеш. Былі сведкі аб тым, што сведчанні аб тым з Мінска, што Лукашенка падчас адной з апошніх сустрэчаў з Пуціным перадаў яму спіс 300 спартанцаў. Умоўна можна назваць яго так. Гэта 300 высокіх службоўцаў, дзяржаўных і ваенных, эліт вакол яго, якіх ён прасіў захаваць на пасадах і не ажыццяўляць супраць іх нейкіх дзеянняў крытычных, калі яго не будзе. Вось цікава, па што Лукашенка гэта перадаў? Ну нібы Пуцін прыняў гэты спісак. Вераць ли гэтыя 300 спартанцаў таму, што перадаў ім Лукашенка, што Пуцін іх захавае, ці не будзе іх караць? Хто можа сёння паверыць Пуціну? Хто можа сёння паверыць Лукашенко? Іх словам? Да ніхто. Так вось думайце, чешыце патыліцу, як кажуць. Трэба чухаць патыліцу і думаць, што заўтра адбудзецца. Сустракайцеся ў лесе, сустракайцеся там, не ведаю, на тайных кватэрах. Думайце аб тым, што будзе з вамі, з вашымі роднымі, блізкімі, сем'ямі. Мы ж то нікога не збіраемся на слупах вешаць. Той, хто зрабіў злачынства, адкажа за злачынства. Хто пакаецца, значыцца, менш атрымае пакаранне. Але галоўнае, мы хочам жыць у Беларусі, у дзяржаве, у нармальна утульнай краіне. Лукашенко не прачнуўся раніцай і падумаў так, пачухаў патыліцу стары дзед і думае: дай-ка я буду сёння добрым, вызвалю некалькіх палітзняволеных. Не з гэтай прычыны, што ён добренькі стаў, а таму, што ён разумее, што ціск-то нарастае, Расія аслабее, ваенная сіла Расіі слабее, яго эканоміка слабее, праблем усё больш і больш, людзі з'язджаюць з краін. Як падтрымліваць? Таму ён ідзе на нейкія рухі, бо ціск ёсць. Не будзе ціска. Что так слухайте, па што яму кагосьці вызваляць? Дыктатар разумее толькі мову сілы. Толькі мову сілы. Украіна паказвае. Уявіце сабе, калі бы месяц таму назад, колькі было слову з боку палітыкаў заходніх, трэба Украіну змусіць да перамову, трэба да міру. Хтосьці мог уявіць, што яны так паспяхова будуць у Курскай вобласці? Гэта яшчэ раз дэманструе, што, па-першае, вайна прыносіць нечаканыя сітуацыі, а па-другое, і самае галоўнае, што народ, які змагаецца, ён мае шанец на перамогу, ён мае права на перамогу, ён пераможа. А калі мы з вами просто перастаем змагацца, ну тады да, мы прайграем. Я не планую пераставаць змагацца, і наша каманда таксама. Спадзяюся, што нас большасць. Да я перакананы, што нас большасць, хто гатовы далей змагацца.